Я в представлении вас употребил слово «леди». Иногда вас называют «железная леди». Вы с этим согласны или нет? Да. Апошнія кадравыя рашэнні Александра Лукашэнкі выбухнулі сапраўднай сенсацыяй. Ён вярнуў з нябыту жанчыну, якая некалі мела найбліжэйшы доступ да яго цела і наўпрост уплывала на яго палітыку. Яна вылучалася на фоне шэрых чыноўнікаў маладосцю і стылем, а таксама цынічным падыходам да працы. 10 гадоў таму Лукашенко звольніў яе са скандалам, але цяпер па нейкіх прычынах яна зноў спатрэбілася яму ва ўладзе. Первым заместителем руководителя администрации президента назначается Петкевич Наталья Владимировна. Аплодисментов не будет. Зная вашу требовательность, ваш принципиальный подход, ваши знания, вы знаете все. Демократию хлебнули в Соединенных Штатах Америки. Пора возвращаться домой и начинать работать. Хто такая Наталья Пяткевич? За што яна адказвала раней і што ёй даверылі цяпер? Чым яна запомнілася і што яе аб'ядноўвае з Натальяй Эйсмонт? Што вядома пра асабістае жыццё чыноўніцы і якой маёмасцю яна валодае? Паспрабуем адказаць на гэтыя пытанні ў нашым відэа. Нягледзячы на тое, што Александр Лукашенко пастаянна атачае сябе жанчынамі, дзяліцца з імі ўладай ён не асабліва спяшаецца. У цяперашнім урадзе ёсць толькі адна жанчына. Гэта міністрка працы Наталья Паўлючэнка, а пасады прэм'ера ці кіраўнікоў аблвыканкамаў застаюцца выключна мужчынскімі. Калісьці Лукашенко тлумачыў гэта проста, неймаверная нагрузка на чыноўнікаў такога ўзроўню. У той жа час ён прызнаваўся, што давярае жанчынам ва ўладзе больш, бо яны асцярожнейшыя і меньш авантюрные и ніколі нібыта не увязываются у коррупцию. Но я уверен, в подавляющем большинстве женщина не предаст и не будет заниматься тем, чем мужики порой занимаются, а потом идут на отсидку, знаете куда. Вот коррупционеров среди женщин практически нет. Ва узурпацыі і падтрыманні ўлады Лукашэнкі адзінкавыя жанчыны заўсёды былі на ключавых ролях. Напрыклад, былая кіраўніца Цэнтральнай выбарчай камісіі Лідія Ярмошына малявала на выбарах патрэбныя лічбы. З лічбамі звязаная і Інна Мядзведзева. Старшыня Белстата трымае ў сакрэце тую дзяржаўную статыстыку, якая дэманструе правалы ўлады. Прэс-сакратарка Наталья Эйсмонт і старшыня Савета Рэспублікі Наталья Качанова адказная за тое, што адарвалі Лукашэнку ад рэальнасці. Але раней і за Мядзведзеву, і за Эйсмонт з Качанавай месца галоўнай жанчыны ў беларускай палітыцы займала жалезная ледзі Наталья Пяткевич. Службе Лукашэнку яна аддала амаль палову свайго жыцця. Дзявочае прозвішча чыноўніцы Краўчанка, а карані яе з Расіі. Пасля Другой сусветнай вайны ейны дзед вайсковец перавёз сям'ю з 4 дзецьмі з Сібіры ў Мінск. Там бацька Натальі Пяткевич адвучыўся ў медыцынскім універсітэце і ўжо ў 33 гады стаў самым маладым галоўным доктарам у Мінску. Уладзімір Краўчанка ўзначаліў новаствораную 7-ю стаматалагічную паліклініку на вуліцы Прытыцкага. Маладому медыку давялося займацца будаўніцтвам медустановы і пошукам матэрыялаў. Тут дапамаглі сувязі, якія ў застойным СССР вырашалі многае. Таксама Краўчанка адным з першых пачаў укараняць у сваёй паліклініцы платныя паслугі, што вывела установу за межы бясплатнай медыцыны і прывяло пацыентаў з грашыма і ўплывам. Галоўным доктарам Уладзімір Краўчанка прабыў ажно 38 гадоў, пасля савецкай крэпка ўбудаваўшыся і ў лукашэнкаўскую сістэму. Ён працяглы час з'яўляўся дэпутатам Мінскага гарадскога савета і ўзначальваў праўладны рух медработнікаў. У 2010-м Краўчанка атрымаў званне мінчанін года, а ўжо на пенсію ўваходзіў у склад выбарчых камісій, прычым як член Беларускага саюза афіцэраў. Але нягледзячы на бясконцую актыўнасць, на першае месца Краўчанка заўсёды ставіў сям'ю. У інтэрв'ю ён расказваў, што кожную суботу праводзіў з дачкой Наташай. Яны разам гулялі ў парках, хадзілі ў тэатры і кіно, а пасля абавязкова заходзілі куды-небудзь паесці. Калі ў бацькі не атрымлівалася і дзяўчыну клікалі на шпацыр сябры, то яна казала, што ніколі не пойдзе туды, дзе ўжо была разам з бацькам. Гэта моцна грэла ягонае сэрца. Пасля школы дзяўчына паступіла на юрфак БДУ. Вучоба прыпала на развал Саюза і ўтварэнне незалежнай Беларусі, а дыплом быў атрыманы ў 94 годзе, калі маладая краіна атрымала свайго першага прэзідэнта.
21гадовая юрыстка адразу трапіла на працу ў толькі што створаную адміністрацыю кіраўніка краіны. Пазней чыноўніца сцвярджала, што ў гэтую уплывовую структуру яе ўзялі выключна праз прафесійныя і дзелавыя якасці, а не дзякуючы бацьку. Увогуле Пяткевіч любіла ў інтэрв'ю падкрэсліваць, што яна з простай сям'і, але відавочна, што ейнае паняцце простай сям'і істотна адрознівалася ад таго, як гэта сабе уяўлялі шараговыя беларусы. У адміністрацыі прэзідэнта маладая юрыстка займала пасады ад вядучага спецыяліста да начальніка ўпраўлення дзяржаўнага і міжнароднага права. У 2001 годзе Лукашенко падрыхтаваў ёй нечаканы іспыт, зрабіўшы сваёй прэс-сакратаркай. Дагэтуль чалавека, які б займаўся пытаннямі асвятлення ягонай дзейнасці ў СМІ і падрыхтоўкай сюжэтаў на тэлебачанні проста не было. Амбітная чыноўніца бязлітасна ўзялася за новую для сябе працу. Мои ўражанні ад яе, яна такая была... В англійскай мове гэта называлі там control-freak, так, вось чалавек, які хоча абсалютна ўсё кантраляваць. Яна вельмі жорсткі чалавек была, і яна павінна была ведаць дакладна, што як будзе, хто несе за якую адказнасць, і калі нешта ідзе не па плане, то яна была, скажем так, магла размаўляць вельмі непрыемна з гэтымі людзьмі. Не абыходзілася і без цынізму. Калі ў 2003 годзе ў Дзятлаўскім раёне Гродзенскай вобласці на пажары загінуў 31 жыхар псіханеўралагічнага дома-інтэрната, Наталья Пяткевіч патлумачыла адсутнасць афіцыйных спачуванняў тым, што няма каму іх выказваць. Маўляў, родныя адмовіліся ад ахвяр трагедыі. А на пытанне журналіста Радыё Свабода пра неабвяшчэнне жалобы яна таксама адказала пытаннем. Цытата. «Як бы вы успрынялі, калі па 30 псіхічна ненармальных людзях у краіне абвесцілі жалобу?» Тут, дарэчы, варта адзначыць, што на той момант чыноўніца ўжо была замужам і пазбавілася дзявочага прозвішча. Яе першым мужам стаў Уладзіслаў Пяткевіч, гендырэктар нацыянальных спартыўных латэрэй. У другой палове 90-х у маладой пары нарадзіўся сын Піліп. Прэс-сакратарка Лукашэнкі актыўна камунікавала з недзяржаўнымі медыа, але асаблівага піетэту перад імі не адчувала. Яна лічыла пазіцыю незалежных СМІ праплачанай і шчыра была б не супраць іх зачысткі. Государство собирается зачистить интернет от негосударственных СМИ, от критики в адрес власти. Вот сейчас скажу как чиновник. Если подскажут, как это сделать, я буду очень благодарна. Но на самом деле, я думаю, что абсолютно любой человек, тут не надо даже быть большим знатоком технических тонкостей, понимает, что интернет в принципе зачистить невозможно. Гэтая мара Пяткевіч здзейсніцца толькі праз 20 гадоў, і ва ўмовах стэрыльнай інфапрасторы ёй давядзецца працаваць толькі цяпер. А як выглядала дзейнасць чыноўніцы на пасадзе прэс-сакратара ў нулявых, расказала былая прапагандыстка БТ Інга Хрушчова. І калі я вось выйшла з дэкрэту, то была нейкая вялікая прэс-канферэнцыя з расійскімі журналістамі, і вось тады ўпершыню Пяткевіч мне дала пытанне, я яе ўпершыню ўжывую ўбачыла, і вось тваё пытанне. Твоё пытанне яшчэ раз, гэта што? Это на тебе прагаворвае яго, ці гэта я не ведаю? Не, паперка з пытаннем. Настолькі? То есть, ты мог яго не вучыць як верш, але сэнс агульны, ты павінен быў агучыць. Так. Калі ж журналісты не слухаліся загадаў, Пяткевіч адразу ладзіла разборкі. Яна не саромілася нават скардзіцца кіраўніцтву тэлеканалу. Прэс-сакратарка кантралявала абсалютна ўсе дробязі. Менавіта пры ёй з'явілася забарона здымаць Лукашэнку ззаду ці проста з любых нявыгадных для яго ракурсаў. Такія падыходы, падобна, былі адзначаныя станоўча, і праз 3 гады працы Пяткевіч вярнулася ў добра знаёмую адміністрацыю прэзідэнта. Цяпер ужо не проста шараговым спецыялістам, а намеснікам кіраўніка. 32гадовай юрыстцы даверылі вельмі далікатную задачу – падрыхтоўку да прэзідэнцкіх выбараў 2006 года. Дагэтуль ейны кіраўнік перабіраўся толькі аднойчы, у 2001 годзе, прычым без асаблівых праблем. Другі тэрмін павінен быў стаць апошнім, але дзякуючы рэферэндуму Лукашенко зрабіўся пажыццёвым прэзідэнтам, а Пяткевіч павінна была падбіць пад гэта заканадаўчую базу. Да пачатку чарговай электаральнай кампаніі ў крымінальны кодэкс унеслі новы артыкул,
дыскрэдытацыя дзяржавы. Па ёй да 2 гадоў турмы можна было атрымаць за перадачу замежным арганізацыям любой інфармацыі, якую б улады Беларусі маглі прызнаць хлуслівай. Лукашэнкаўцы вельмі баяліся паўтарэння украінскага майдана, таму у апазіцыйных актывістаў масава праходзілі ператрусы, а на СМІ аказваўся ціск. У прыватнасці, восенню 2005 года газету «Наша Ніва» выкінулі з падпісных каталогаў і шапікаў Белсаюздруку. Некалькі год выдання распаўсюджвалася валанцёрамі. Таксама напярэдадні выбараў яна ездзіла па Беларусі і выступала перад мясцовымі ідэолагамі. Палітолог Александр Федута прыгадваў гісторыю, як лукашэнкаўская падначаленая прыехала на нараду ў Гомельскай вобласці. Жанчынам з начосамі маладая, зграбная, прыгожа апранутая госця расказвала пра тое, што ёй прыйшло ў галаву, калі яна плавала ў басейне перад працай. Хаця Пяткевіч і падкрэслівала прастату свайго паходжання, праблем сярэднестатыстычнай беларускай чыноўніцы яна, відавочна, не разумела. Выбары 2006 года скончыліся фальсіфікацыямі, брутальным разгонам намётавага гарадка на Кастрычніцкай плошчы, пасадкай кандыдата Александра Казуліна і першымі персанальнымі санкцыямі, пад якія сярод іншага трапіла і Наталья Пяткевіч, як намесніца кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі. Але гэта не перашкаджала ёй ездзіць у ЗША па лініі ААН. Виза в Соединенные Штаты, по крайней мере для тех, кто находится в так называемом их списке невъездных, она не дает права на въезд. Поэтому, когда я приезжаю в Соединенные Штаты, меня вместе там с нелегалами в какой-то там обезьянник отводит, и я вот, скажем, в деловом костюме с букетом цветов сижу там, пока делаются какие-то мучительные звонки. В течение нескольких минут все разрешилось, но, тем не менее, посещение Нью-Йорка все равно ограничено. Мы ограничены 25-километровой зоной, поэтому не везде в Нью-Йорке можно находиться. На сваёй пасадзе Наталья Пяткевіч адзначылася таксама як праціўніца льгот і актыўна дамагалася іх адмены. Как сам институт существования в стране льгот, он на самом деле очень вредный, и он отталкивает нас назад. Ведь пока есть вот эти льготы, вот эта забота государства, когда человек автоматически получает что-то, о чем ему не надо думать, льготу, бесплатно или сокращенно, ему приносят, ему оказывают что-то. Когда ему не надо заботиться о себе самому, он не будет никогда этим заниматься, а соответственно он никогда не будет знать тех цивилизованных рыночных механизмов, которые реально существуют в мире. Усё гэта вылілася ў прыняцці ў 2007 годзе закона, які адмяніў цэлы шэраг льготаў для розных колаў насельніцтва, у тым ліку для чарнобыльцаў, донараў крыві, школьнікаў і студэнтаў. Сацыяльнага выбуху удалося тады пазбегнуць, бо улады не далі правесці акцыі пратэсту. Нягледзячы на народнае абурэнне, кар'ера Пяткевіч ішла толькі ўгару. У 2009 годзе Лукашенка зрабіў яе першай намесніцай кіраўніка сваёй адміністрацыі і, па сутнасці, галоўным ідэолагам Беларусі. Пяткевіч упэўнена падтрымлівала палітыку свайго начальніка і кіравала сваімі падначаленымі так жа, як і Лукашенка Беларусю, жорстка і аўтарытарна. Людзі яе, якія працавалі ў адміністрацыі прэзідэнта ці там у іншых службах, якія часта з адміністрацыі прэзідэнта супрацоўнічаюць, яны баяліся, бо яна магла там абсалютна як школьніка чытаць начальніка службы дзяржпратакола, вось просто пры ўсіх там замежных дыпламатах просто на яго там накрычаць, так? І ён стаяў, пускаў слюні ўніз і як бы нічога не мог сказаць у адказ. Акрамя таго, чыноўніца была катэгарычна супраць прасоўвання беларускай мовы і культуры. Вось як гэта згадаваў тагачасны міністр Павел Латушка. Фактычна тыдзень я прапрацаваў міністрам культуры і быў выкліканы ў адміністрацыю прэзідэнта да кіраўніка адміністрацыі Владзіміра Макея па прапанове намесніка кіраўніка Натальі Пяткевіч, якая зрабіла мне абструкцыю, што я прымушаю на славянскім базары
выкарыстоўваць больш шырока беларускую мову, што я іду шляхам нацыяналізму. Вы ведаеце падыходы кіраўніка нашай дзяржавы за двухмоўе і гэтак далей, гэтак далей. Разам з кар'ернымі пераменамі ў жыцці Наталі Пяткевіч адбыліся і асабістыя. У тым жа 2009 годзе чыноўніца выйшла замуж за Александра Мартыненку, другога чалавека ў Белтэлерадыёкампаніі. Яны пазнаёміліся, калі Пяткевіч была прэс-сакратаркай Лукашэнкі, а ейны будучы муж быў вядучым панарамы на БТ. На мяжы дзесяцігоддзяў асноўнымі задачамі для Наталі Пяткевіч сталі нармалізацыя адносінаў з Захадам і элегантнае пераабранне Лукашэнкі на выбарах 2010 года. Да іх дапусцілі рэкордную колькасць апазіцыйных кандыдатаў, але ў выніку ўсё скончылася як заўсёды. Кожнаму з канкурэнтаў лукашэнкаўцы намалявалі не больш за 2,5%, а 7 наогул затрымалі пасля акцыі пратэсту вечарам 19 снежня. Сітуацыя 4гадовай даўніны паўтарылася, але на гэты раз з яшчэ большым размахам. Санкцыі, знятыя падчас адлігі, вярнуліся. Лукашенко пачаў шукаць ахвярных казлоў, і сярод іх нечакана апынулася Наталя Пяткевіч. Яе знялі з пасады праз лічаныя дні пасля выбараў, аднак верная чыноўніца не трапіла ў няміласць. Лукашенко зрабіў яе сваёй памочніцай з захаваннем доступу да цела і велізарнага ўплыву, але гэта было відавочным паніжэннем. Яно адбілася і на кар'еры ейнага мужа. У 2011 годзе Александра Мартыненку звольнілі з БТ, пасля чаго ён працаваў то ў прэс-службе Белаграпрамбанка, то ў газеце СБ «Беларусь сегодня». Кіраўніком лукашэнкаўскай канцылярыі Наталья Пяткевіч прабыла да чэрвеня 2014 года. Звальненне па рэдкай для беларускага чыноўніка згодзе бакоў супала з розыгрышам расійскага пранкера Вавана. Той пазваніў Лукашэнку ад імя сына апальнага украінскага прэзідэнта Віктара Януковіча і паспрабаваў дамовіцца аб прытулку ў Беларусі для свайго бацькі. Лукашенко у адказ абяцаў не перашкаджаць, калі той сапраўды захоча. Мы вам подарим золотой батон, у нас тут есть, остался еще из коллекции. Знак дружбы. Спасибо, Виктор. Па адной з версій, пранкер дазваніўся да Лукашэнкі менавіта праз Пяткевіч. Але ці гэта быў яе асабісты правал, ці правал спецслужб, няважна. У любым выпадку гісторыя каштавала вернай чыноўніцы месца ў дзяржапараце. Дарэчы, толькі пасля гэтага Лукашенко зноў займеў уласнага прэс-сакратара, якога не мяняе і па сёння, актрысу і вядучую БТ Наталью Эйсмант. Наталя Пяткевіч год прабыла без працы, а пасля уладкавалася да прыдворнага мільянера Александра Шакуціна. Сувязі Пяткевіч спатрэбіліся яму ў пабудове турыстычнага бізнесу. Былая чыноўніца стала дырэктаркай кампаніі «Шантэр», якая аб'ядноўвала некалькі аб'ектаў адпачынку шакуцінскага Амкадора. Каб завабліваць замежных паляўнічых, Шакуцін збіраўся патраціць дзесяткі мільёнаў даляраў. Але ў амбітным праекце Наталья Пяткевіч затрымалася ненадоўга. Відавочна, падобная дзейнасць ёй не пасавала. У выніку яна нечакана апынулася ў ЗША, прычым зноў знаходзячыся пад амерыканскімі санкцыямі. У 2018 годзе асабістае жыццё чыноўніцы зрабіла чарговы паварот. Яна ў трэці раз выйшла замуж. Наталья Пяткевіч пабралася шлюбам з прадстаўніком Беларусі пры Арганізацыі Аб'яднаных Нацый Валянцінам Рыбаковым, і статус жонкі дыпламата дазваляў ёй спакойна жыць у Амерыцы. Ураджэнец расійскага Томска зрабіў у Беларусі неблагую кар'еру чыноўніка. Да дыпламатычнай камандзіроўкі ў ЗША Рыбакоў паспеў пабыць і памочнікам Лукашэнкі, і намеснікам міністра замежных спраў. Цяпер жа з трыбун ААН ён актыўна генеруе недарэчныя выказванні і пляжыць калектыўны захад. Але гэта не перашкаджае яму шыкоўна жыць у Нью-Йорку і весела фатаграфавацца з іншымі дыпламатамі. На некаторыя кадры ён, дарэчы, трапіў разам са сваёй жонкай, якая маладзейшая за яго на 14 гадоў. Што тычыцца другога мужа Пяткевіч, то ў 2016 годзе Александр Мартыненка стаў дырэктарам тэлеканала «Беларусь-24». Ужо тады хадзілі чуткі пра развод, але пацвердзіліся яны толькі праз 2 гады. Падчас амерыканскага перыяду былая чыноўніца вельмі рэдка трапляла ў навіны. Пераважна гэта былі матэрыялы ў духу «А дзе цяпер той ці іншы лукашэнкаўскі чыноўнік» ці «Як цяпер хто выглядае?». Таму вяртанне Наталі Пяткевіч у адміністрацыю Лукашэнкі зрабіла магутны эфект, бо здавалася, што ў чыноўніцы назад дарогі няма, асабліва пасля сыходу са скандалам. Падобна, для самой Пяткевіч гэта таксама стала нечаканасцю. Я обязательно прокомментирую, обещаю. Ну дайте чуть-чуть обжиться.
Чым цяпер будзе займацца Наталья Пяткевіч, пакажа час. Версій тут можа быць колькі заўгодна. Ад адказнасці за чарговыя выбары да спробаў наладзіць адносіны з Захадам. Тым больш, што і міністр замежных спраў у Беларусі цяпер таксама новы. Варта адзначыць, што ў адрозненні ад Дмітрая Крутога, свайго новага начальніка па адміністрацыі, Пяткевіч не прарасійскі чалавек, хаця і цалкам пра лукашэнкаўскі. Магчыма, Лукашенко перастаў давяраць Наталлі Качанавай, якую ён уласнаруч зрабіў пасярэднікам паміж сабою ды народам, і якая запэўнівала, што з падтрымкай усё ў парадку. Во што гэта вылілася, усе пабачылі ў 2020-м і працягваюць назіраць дагэтуль. Таксама цікава, як будуць складвацца адносіны Пяткевіч з цяперашняй прэс-сакратаркай Лукашэнкі Натальяй Эйсмент. Ці не пачне больш дасведчаная чыноўніца перахопліваць ініцыятыву ў сваёй цёзкі і самастойна кіраваць іміджам Лукашэнкі. Тут яны могуць стаць як паплечніцамі, так і галоўнымі ворагамі. Прычым, ведаючы жалезны характар Пяткевіч, другі варыянт цалкам верагодны. У любым выпадку, нашай гераіні будзе пра што падумаць, але самае галоўнае дзе? Яшчэ ў нулявыя яна пабудавала шыкоўны дом у мінскіх Драздах, пасёлку лукашэнкаўскай эліты. Акрамя вялікага катэджа плошчай амаль у 350 квадратаў, Пяткевіч мае і асобную кватэру ў сталіцы, якую яна атрымала ў спадчыну. Акрамя таго, ва ўласнасці чыноўніцы знаходзіцца шыкоўны Мерседес Гелендваген коштам у некалькі дзясяткаў тысяч даляраў. А сама яна вельмі любіць хуткасць і нават мае не адзін штраф за перавышэнне. Эпатаваць і здзіўляць – гэта ў прыродзе Наталлі Пяткевіч. Нават на сваё прызначэнне яна апранула строгі касцюм з вялікай белай кветкай на грудзях, не пабаяўшыся вылучацца сярод панылых лукашэнкаўскіх чыноўнікаў, якія пастаянна ківаюць і нешта запісваюць. Відавочна, пра гэтую жанчыну ў бліжэйшы час мы будзем чуць даволі часта. Адзінае пытанне, ці атрымаецца ў яе праз 10 гадоў зноў убудавацца ў сістэму, ці яна так і застанецца белай плямай у вялізнай шэрай масе.